Сёння з вами мы сустракаемся ў новым жывым фармаце распакоўкі. Знаходзімся, дарэчы, у палявых умовах, паэтаму такая і абстановачка. Нашаму праекту зрабілі вялікі падаруначак. Папярэдне прыкладна я ведаю, што там, як яно ўсё выглядае, не ведаю. Бачыла ў некага ў сацыяльных сетках, што вось нехта гэтую рэч купіў, як бачыце, апынулася яна ў нашых ручках. Тут знаходзяцца відзікі. Відзікі гэта карціны, маляваны на шкле. Гэта маглі быць проста карціны, якія вешалі ў хаце, гэта могуць быць іконы, фотарамкі, ўсё што заўгодна. Такая досыць папулярная рэч у 20 стагоддзі. Вось. Пачнем. Я, мусіць, яе перацягну ніжэй і буду раскладаць на стол. Так, яно у нас, бачыце, запакавана ў такую вось старую савецкую шпалеру. Вельмі знаёмая. У мяне такая толькі блакітная на лецішчы. Да гэтага часу ў адным пакоі ёсць. Так, трэба акуратна, яно было, як нам сказалі, запакавана яшчэ в адну скрыню, але перадалі ўжо так. Тут мусіць быць 6 відзікаў, паэтаму будзем даставаць акуратна, каб нічога не ўпала, не разбілася. Так, вось, ага. Відзікі у нас паходзяць з Рагачоўскага раёна. Гэтую аб'яўку аб продажы іх я таксама бачыла на адной знакамітай платформе барахольнай, не будзем яе рэкламаваць проста так. Вось. Але па той прычыне, што відзікі мы не калекцыянуем мэтанакіравана, хіба што калі вось едзеш там нейкую экспедыцыю, і людзі кажуць: яно нам ўсё роўна не трэба, мы зараз будзем выкідваць, то я ўжо там магу забраць. Але вось каб набываць, то не. Набываем мы, можам выкупіць на аукцыёне, напрыклад, адзенне старое, апошнім часам ужо пачало цікавіць рознае ўпрыгажэнне. Напрыклад, там пярсцёнкі старыя, завушніцы, каралі. Вось, але тое, што датычна відзікаў, то не. Вось, распакавалі мы з вамі першы экзэмпляр. Такая у нас дзяўчынка з коцікам на ручках у выглядзе. Проста намалявана у нас толькі рамка атрымліваецца. У такіх даволі ўжо яркіх колерах. Дарэчы, паглядзім на пыску гэтага коціка, ён тут як чалавечак. Сам малюнак, ён не намаляваны, а намалявана толькі рамка. Такія вось карцінкі ўжо прадаваліся, і ў некаторых старых хатах яны яшчэ можна заўважыць. Часам вісяць такіх круглых, як яны называюцца, медальёнчыкі. Вось, абклеена тут вось такой паперачкай. Нават яшчэ ёсць за што павесіць. І ззаду у нас. Ззаду у нас бачна, што гэта быў нейкі сшытак класу, школы. Верагодна, што гэта на ўкраінскай мове, таму што літара І з украінскага алфавіта. Зараз мы паглядзім астатнюю. Пакладзем сюды яе. Дарэчы, бачна, што шпалера была зроблена ў Гомелі. Вось пазначыла нават Гомель. Малюнак, які нумар. Мне здаецца, зараз так ужо не пазначаюць. Вось, перайдзем далей. Далей мы... мне падаецца, тут... Вось. Яны будуць у нас парай. Пакладзем сюды гэтую шпалеру. Вось. Тыя дзяўчынкі у нас пара ідуць. Такі вось дыптых з відзікаў. У гэтай дзяўчынцы, акрамя рамкі, бачна, што яшчэ падмаляваны вось гэтыя такія каруначкі, так бы мовіць, і каралі. І паглядзім іншы бок. Вось. Так, цена 1 копейка, зроблена ў Харкові. Значыць, правда. Нейкая форма адшыта, пашытак, не ведаю, што гэта. Вось такія два такія вось карцінкі. У некага раней упрыгожвалі дом. Дакладна, хто маляваў, невядома, таму што гэтыя ўсе рэчы, я так разумею, што той, хто прадае гэта,
на той самой платформе, ну, яно можа забірацца з нейкіх развальных хат ці нешта такое. І пагэтаму сказаць, хто аўтар, невядома. Вядома, што гэта з Рагачоўскага раёна, некаторыя вёскі нават можна сказаць, з якіх оно. Але вось наконт аўтара нічога мы не скажам. Так, далей. Можна падумаць, што нам падарылі скрынку смецця, але, як бачыце, ёсць тут такая свая іронія, таму што у вёсцы усе гэтыя візікі, вышытыя карціны, адзенне старое, но таксама стаўленне зараз ужо больш выпрацоўваецца, што гэта нешта каштоўнае. Агулам гэта людзі выкідваюць, і па факце гэта так ужо для іх смецце. А для нас не смецце. Дастаем. Нешта тут нам трошкі, ну... Выкинем на подлогу. Так, у нас не такая доўгая. Гэта у нас такая фотарамка. Фотарамка ўжо ў надта кепскім стане. Калі ў дзяўчат яшчэ нічога, ніякіх страт няма, то тут у нас ужо і фарба трэснула. Гэта мы глядзім адваротны бок, трэба перавярнуць. Вось так она выглядае ружы. І такая вось рамачка. Тут вось ці нешта з ім здарылася, што зусім ужо пашкоджанае. Што з гэтым рабіць? Мы максімум, што мы зробім гэта, мы пачысцім, закансервуем гэта. Ну, ёсць адмысловы сродак, які гэтую фарбу можа утрымаць, каб яно не далей не лупілася і не падала. Ну, можа вось паперку гэту, якое абклеена гэтае шкло, можна памяняць. А так все, больш нічога. Дамалёўваць нічога не варта. Ну, гэта з маёй кропкі зору. Таму што, ну, аўтарская праца ўжо зроблена, нешта сваё ўносіць не трэба. Больш важна захаваць так, як оно ўжо ёсць, нават у пашкоджаным стане. Да такіх рэчаў можна ставіцца па-музейнаму, захоўваць іх, можна ставіцца, як вось людзі проста хочуць нешта прыгожае, тады яны пачынаюць перашываць, усё перакрайваць, але страчваюць разам з гэтым вось гэты аўтарскі почерк. Вось, ідзем далей. У нас мусіць быць 6 штук. Агулам 3 мы ўжо з вамі распакавалі. Зараз возьмем які-небудзь вось гэты крайні. О, у нас самы вялікі атрымліваецца. Тут у нас такая фотарамка з голубамі. Фотарамка з голубамі. Так. У аднаго голуба вось ужо бачна, што ў раёне вока зусім фарба адсутнічае, але рамка добрага вялікага памеру. Канешне, яно ўсё такім брудзе і пылу, ну нічога. Тут ужо пытанне, ці хацеў прадавец нейкае трошкі пачысціць. А можа і добра, што не кранаў, таму што тут ўсё даволі вельмі хліпкае і магло проста нешта страціцца. Поэтому можа і добра, што і так. Пойдзем далей. Тут у нас нават намацоўваецца, што ёсць рамка. Ага. Выкіну. Вось. Такая карціна з кветкамі. На фоне ёсць фольга. Фольга ўжо з іншага боку, калі паглядзець, то так вельмі моцна пасыпалася. Паперка, якой она замацоўваецца, таксама пасыпалась. Бачна, што фон карціны вось тут жоўты колер, але ён таксама ўжо падцвіў. Амаль што яго і не бачна, калі з гэтага боку глядзець. Можна фольгу памяняць, ну і пачысціць. Так, ідзем далей. Трэба яшчэ знайсці 2 штукі.
акуратна. Так, вось раз. А не, яшчэ адну. Значыць, гэта у нас апошняя і больш тут нічога няма. Тут, канешне, набор усяго. Нават, бачыце, фіраначку падклалі, каб всё дакладна не разбілася. Так. Раскручиваем. Тут у нас перлина. Перлина усей нашей распаковки. Такая дзяўчынка з котами. Таксама ёсць месца для фото. Коты так глядзяць на нас, вельмі мілыя. Такая у нас атрымалась распакоўка. Маем у выніку 3 фотарамкі, 2 дзяўчынак і кветачкі. Колькі гэта ўсё каштуе, я вам магу сказаць, таму што аб'яўку я бачыла на гэтай онлайн-барахолцы, прасілі недзе 15-18 рублёў. З усіх відзікаў, якія трапляліся, ну, вось прыватна мне ў крамах ці на рынках, дарэчы, таксама яны недзе так каштавалі. Ёсць у мяне адзін відзік з пружанскага рынка, нехта там прадаваў і прадаў за 30, бачыла ў Барановічах такую падобную барахолку. Вось, гэта не такія прям распаўсюджаныя рэчы, якія прадаюцца на барахолках, але часам трапляюцца. У вёсках, канешне, такога пабольш, калі ведаць, дзе яны больш распаўсюджаныя, то можна таксама ў людзей такое знайсці. Таму што шмат хто выкідвае, нехта не разумее гэтую каштоўнасць, якая ўжо насамрэч ёсць. Вось. Поэтому подписывайтесь на наш канал. Такі вось выпуск незвычайны у нас атрымаўся. Збірайце сваю калекцыю, захоўвайце вясковыя прадметы мастацтва.